Здравствуйте. Здравствуйте, ребята. Как вы там? Ну, как-то уже получше. Да. Намного. А вы сколько уже там находитесь? Ми почали вивозити десь на початку вересня. І агулам атрымалася вывезти 43 чалавекі, але не ўсе з іх пацярпелыя, некаторыя з іх суправаджаюцца. Это жонкі альбо маці. Вот. Пацярпелых непасрэдна 33. Александр, 2 агнястрэлы. І дагэтуль было некалькі аперацый, патрэбна яшчэ одна аперацыя, тому што цяпер выведзеная стома і трэба назад управляць кишечник. Пули эти резиновые, они 5 сантиметров в диаметр, и потом еще как 5 сантиметров, да, вот такая вот. А внутри еще стальной сердечник 2 сантиметра. Когда вторая попала, я на колено стал, и чувствую, сзади уже перцовку распыляют, берцы начинают топать, народ начинает отодвигаться. И сразу у меня первая мысль такая, ну, убегай, потому что если зацепят, даже там за байку схватят, ну, это вполне возможно, что уже и не найду. Самая жудасная ночь, это была ночь с вторника на середу, когда нас поставили вдоль дворика у Окрестина, я зрозумела, что нас будут стрелять просто. Нас поставили, и потом уже отвесили Жодина. Дастаткова паглядзець на відэа з беларускіх пратэстаў, каб зразумець тыпы траўмаў, з которымі даводзіцца мець справу. Гэта траўмы ад гумовых куляў, гэта агнястрэлы, гэта траўмы в выніку выбуху гранатаў светлашумовых, і гэта збіццё і катаванне. Крысціна жыве ў Празе ўжо больш за 10 гадоў і працуе судовай перакладчыцай. Пасля выбараў у Беларусі яна скарыстала ўсе свае веды і вопыт, каб дапамагчы пацярпелым беларусам. Пасля таго гвалту, который здарыўся 9-го, мы адразу пачалі фармуляваць пэўныя патрабаванні да чэшскага ўраду, да чэшскіх палітыкаў, якім чынам можна дапамагчы беларускай грамадзянскай супольнасці. І цягам наступных дзён, паколькі блакавалі інтэрнэт, да нас жа ўсё доходзіла са спазненнем, мы атрымалі сведчанні таго, што адбывалася на Акрэсціне. І паступова выкрысталізавалася ідэя, што варта сканцэнтраваць увагу на дапамозе канкрэтным людзям, которые пацярпелі. Вельмі хутка далей развіваліся падзеі. Мы літаральна на наступны дзень былі сустрэчы ўжо на вышэйшым узроўні з прэм'ерам Чэхіі. Адразу быў пэўны водгук, пэўная рэакцыя, і нам не давялося кагосьці пераконваць, таму што калі чэшскія палітыкі бачылі фотаздымкі раненняў, яны ўсе пагаджаліся, што гэта павінен быць адзін з прыярытэтных кірункаў. Далей ідэя пры падтрымцы ўжо палітыкаў, яна замела пэўную форму. І гэтай формай стала праграма пад эгідай Міністэрства ўнутраных спраў Чэхіі «Медэвак», медычная эвакуацыя. Калі мы бачылі фотаздымкі, бачылі апісанне траўмаў, мы з Вольгай усвядомілі, што мы не здольныя гэта неэмацыйна ацэньваць. Таму быў створаны гуманітарны кансіліум, у які ўвайшлі дактары і фармацэўты з беларускага паходжання, якія жывуць у Чэхіі ў Празе. І яны дапамагалі ацэньваць медычную дакументацыю, пасля чаго мы пэўным чынам фармавалі спісы, якія сцвярджаліся чэшскім міністэрствам. Когда я увидел этих людей, я подумал, да неужели вот эти вот люди делают такую большую работу? Типа, как так? Ну не может быть. Где еще эти вот тысячи людей в подпольных организациях? А тут всего 2. Было впечатление такое, удивление. Але мы пазначылі ў тым допісе на Фейсбуку, мы пазначылі, што перавага будзе аддадзеная людзям, которые не могуць атрымаць медычную дапамогу ў Беларусі, напрыклад, з прычыны, што яны баяцца звяртацца ў дзяржаўныя шпіталі. Больше был страх какой-то у родителей моих, особенно у мамы. Она больше переживала что-то, какой-то развод, это все КГБ, сейчас тебя тут повяжут, всех нас повяжут, ты кого-то ввязался, мало тебе было тюрьмы и все такое.
альбо людям, которым патрэбныя нейкія складаныя аперацыі. Побач са мной сидзіць Олег, яму 24 гады, ён з Барановічаў. І, на жаль, так сталася, што куля потрапіла ў вока, дактары не змаглі захаваць зрок. Калі яго прывезлі ў шпіталь, сказаў, што раненне было атрыманае ў выніку таго, што ён упаў, а не ад гумовай кулі. Як дыяспара мы на сябе ўзялі ролю правадніка, можна сказаць, па Празе, па Чэхіі. Ну, ребят, что, змагаемся дальше? Конечно. Спасибо вам большое, что встретились, классно посидели. Взаимно. Дзякуй, жыве. Ты живи. Эмацыйна і палітычна я лічу, што гэта быў моцны крок, за які я Святлане вельмі ўдзячная асабіста і ўдзячныя мы як ініцыятыва Беларачура, таму што гэта такі, магчыма, першы крок да артыкулявання на міжнароднай сцэне неабходнасці здакументаваць усе выпадкі катаванняў, якія назіраліся ў Беларусі.